Спектакль «Ціхі шорах адыходзячых крокаў» пастаўлены па п'есе беларускага драматурга Дмітрыя Багаслаўскага. Работа над ім вядзецца з лютага. Толькі на пэўны час актыўныя рэпетыцыі перапыніў нечаканы адпачынак артыстаў драмтэатра. Адразу ж пасля яго акцёры, якія сумавалі па роднай сцэне, пад кіраўніцтвам рэжысёра Дзяніса Фёдорова з запалам працягнулі рыхтаваць тэатральны сюрпрыз для брэсцкай публікі. Наверное, самый мой долгий постановочный процесс в связи с пандемией, потому что мы уходили в отпуск. Пьеса о том, что надо объединяться, надо любить друг друга, быть внимательным друг к другу и разговаривать друг с другом при жизни, когда все живы, здоровы, потому что пьеса о том, как сын постоянно возвращается в прошлое и хочет поговорить с отцом, то есть он не договорил, не дообщался. Рэжысёр невыпадкова звярнуўся да сучаснай драматургіі, а таксама да надзённай вельмі важнай тэмы. У няпросты перыяд эпідэміі, на думку Дзяніса Фёдорова, трэба ў першую чаргу надаваць увагу вечным каштоўнасцям. Прадстаўнікі акцёрскага складу таксама упэўнены, п'еса абавязкова знойдзе водгук у сэрцах брастаўчан. Для меня основная тема в этой постановке является именно превалирование каких-то материальных ценностей над духовными. Когда люди начинают забывать о каких-то душевных перипетиях. Артысты драмтэатра з нецярпеннем чакаюць сустрэчы са сваім гледачом. Паводле слоў любімца публікі Сергея Пяткевича, для кожнага акцёра расставанне са сцэнай няпростае выпрабаванне. Я каждый день проигрывал свои спектакли в отпуске, чтобы не терять волну. Грубо говоря, сам с собой, с текстом пьесы, с воображаемыми партнерами, так сказать, на удаленке. Расставание со зрителем всегда печально. Хочется, чтобы скорее это все закончилось и все вошло в колею опять. Прэм'ера пастаноўкі была запланавана на пачатак чэрвеня, але ў якім фармаце яна пройдзе, пакуль невядома. Если, опять же, будет разрешено, театр откроется по всей стране, то, наверное, это будет уже со зрителем. Если нет, то, возможно, и онлайн. Уже были такие опыты. Калі сабраць публіку ў зале будзе немагчыма, брастаўчане стануць гледачамі прэм'еры каля сваіх манітораў у онлайн-рэжыме. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».